Што вядома пра КДБшнікаў, якія служаць у элітным расійскім падраздзяленні для забойстваў палітычных апанентаў за мяжой? Якія ёсць спосабы пазбаўляцца ад сухой травы, а таксама, што стала прычынай адсутнасці святла ў цэнтры Менску, раскажам у сённяшнім аб'ектыве. З вами Віталь Бабін. Добрый вечар. Запрашаю ў жывы эфір на Белсаце. Журналісты і расследавальнікі выкралі асобаў, якія служаць у элітнай расійскай спецслужбе «Центр 795». Сярод ейных супрацоўнікаў ёсць і грамадзяне Беларусі. Хто гэтыя людзі і чым канкрэтна яны займаюцца, а таксама якая будучыня іх чакае пасля выкрыцця? Ян Федарович працягне тэму. Выданне The Insider паведамляе пра ідэнтыфікацыю супрацоўнікаў элітнага расійскага спецпадраздзялення «Центр 795», створанага пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Мэтай ягонай дзейнасці як удзел у вайсковых аперацыях, гэтак і забойствы або выкраданні крытыкаў Крамля. Пасля выкрыцця жыццяздольнай структуры пад пытаннем. Это грандиознейший провал. Я уверен, что с данной даты этот отдел будет расформирован через какое-то время, а все эти руководители, они либо будут уволены, либо хуже. Паводле расследавальнікаў, сярод супрацоўнікаў спецслужбы прынамсі два беларусы, якія раней служылі ў групе «Альфа» Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Дмітрый Драздоў цяпер займае пасаду кіраўніка штабу «Центру 795». Сергей Радкевіч узначалівае выведнае ўправленне новай спецслужбы. Меркавана, іх прыцягнулі не толькі праз досвед службы ў КДБ, але і праз наяўнасць беларускіх пашпартоў, што ў тэорыі дазваляла лягчэй пазбягаць увагі замежнай контрвыведкі. Они работают в России, потому что многие сотрудники проходят там обучение, курсы повышения квалификации, обмен опытом, проводят совместные оперативно-розыскные мероприятия. Всегда больше зарплаты, всегда больше возможностей в этом плане. И именно для сотрудника уехать в Россию, так считается, это повысить свой материальный уровень. The Insider справаздачыцца, што ў Цэнтры 795 служыць каля 500 афіцэраў, узровень заробкаў каля $6000. Структура існуе на базе канцэрну калашнікаў, пры гэтым падпарадкоўваецца непасрэдна начальніку Генштабу РФ Валерию Герасимову. Это подразделение создано на основе конкретного декрета, конкретного приказа штаба, генерального штаба. Калашников — это просто донор всех этих структур, инфраструктур людей, а Калашникову приказывается, что делать и кому давать зарплату, кому давать доступ к Патриот-парку и так далее, и так далее. Расследавальнікі маюць інфармацыю, што Цэнтр 795 паспеў арганізаваць шэраг замахаў і дыверсіяў. Падрабязнасці абяцаюць апублікаваць пазней. А Станіслаў Лупаносаў згадвае, як Байпол у 2022 годзе рассакрэціў інфармацыю пра 9-й аддзел ГРУ Беларусі. Той быў створаны ў тым ліку з мэтамі дыверсіяў на тэрыторыі Еўропы і ліквідацыі апанентаў рэжыму Лукашэнкі. Пасля агалоскі структуру расфармавалі, але ці не стварылі новую з аналагічнымі функцыямі. Уверен, что такая задача у них постоянно стоит. Потому что против режима Лукашенко, так скажем, сражается достаточно большое количество белорусов, уехавших, вынужденно покинувших свою страну. И поэтому такая структура, конечно, по идее должна быть. Ідэя арганізацыі палітычных забойстваў за мяжой чэкістам сапраўды не чужая. Некалькі гадоў таму тэлеграм-канал «Нехта» апублікаваў аўдыязапіс меркавана 2012 году. На ім мужчына з голасам падобным да голасу тагачаснага кіраўніка КДБ Вадзіма Зайцева абмяркоўвае забойствы апанентаў Лукашэнкі, у тым ліку ў журналіста Павла Шарамета. У 2016-м Павел Шарамет загінуў у выніку выбуху аўта ў Кіеве. Ян Федарович, Белсат. Цэнтр Менску амаль гадзіну быў без святла. На вечары пятніцы электрычнасць знікла ў ваколіцах Нямігі, Ракаўскай, Раманаўскай слабады і на праспекце Пераможцаў. Як паведамляе Мінск-энерга, прычыною стала пашкоджанне 10-кілаватнай лініі. Ліквідоўвалі аварыю 3 аварыйныя брыгады энергетыкаў. Святло вярнулі цягам гадзіны, што стала прычыною абрыву кабелю не удакладняецца.
Нараджальнасць зменшылася, а смяротнасць вырасла. Пра дэмаграфічную катастрофу ў Беларусі сведчыць статыстыка Міністэрства аховы здароўя. Лічбаў ад ведомства ў адкрытым доступе няма яшчэ з часоў пандэміі каронавіруса, але журналісты выдання «Зеркала» з дапамогай ініцыятывы «Белпол» атрымалі доступ да закрытай статыстыкі. З яе вынікае, што ў першай палове 2025-го ў Беларусі нарадзілася амаль на 11% дзяцей менш, чым у такі ж перыяд 24-го, а смяротнасць за гэты ж час вырасла больш, чым на 1,5%. Пры гэтым прадстаўнікі Мінздароўя падаюць толькі лік народжаных у першай палове 2024-го – 29 362 дзіцяці. Калі ж ад яе мы адымем 10,7%, то атрымаем 26 200 дзяцей. Столькі нарадзілася ў першым паўгоддзі 2025-го. Чарговы сакавіцкі дзень і новыя тэмпературныя рэкорды. На 22 з 48 метэастанцыяй у Беларусі днём 13 сакавіка былі зафіксаваныя рэкордныя паказнікі цеплыні для гэтай даты. Найгарачэй, як і днём раней, было ў Кобрыне. Слупок тэрмометра там зафіксаваў 18,7 градуса. Акрамя таго, 13 сакавіка ў бальшыні раёнаў краіны не выпала ні міліметра асадкаў. І калі у паўночных і ўсходніх раёнах яшчэ месцамі ляжыць снег, то на поўдні і захадзе краіны сухое цёплае надвор'е прывяло да першых пажараў. У Берасцейскай вобласці ўжо зафіксаваныя загаранні лесу і бескантрольнае гарэнне травы і кустоў. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, сухое і цёплае надвор'е захаваецца да сярэдзіны наступнага тыдня. І ў працяг тэмы з дачным сезонам адкрываецца і сезон падпалу сухой травы. Гэтак на Гарадзеншчыне ратаўнікі ездзілі тушыць узгаранні сухой расліннасці ў Слонімскі, Ваўкавыскі і Гарадзенскі раёны. Чаму нельга паліць сухую траву, якія ёсць альтэрнатыўныя метады пазбаўлення ад яе, раскажа Аліна Скрабунова. Падпал сухой травы на Гарадзеншчыне. На шчасце, людзі не пацярпелі. Ратаўнікі своечасова змаглі патушыць пажар. Кто-то подпалил там от леса, началось горение сюда. Усяго за апошнія некалькі дзён ва ўсёй Беларусі працаўнікі МНС ліквідавалі 2 лясныя пажары і 13 узгаранняў травы і кустарнікаў. Адметна, што ратавальнікі назіраюць за лясамі з космасу праз спадарожнікавы маніторынг. Кожная цеплавая анамалія – патэнцыйны пажар, кажуць у ведомстве. Прычынай буйных пажараў вельмі часта становіцца менавіта паленне сухой травы і смецця на прысядзібным надзеле. Таму МНС у адмысловым ролику нагадвае аб правилах бяспеки. Прежде чем сжигать мусор или сухую траву, его необходимо собрать в кучу. Тогда горение можно будет контролировать. Не сжигайте мусор в ветреную погоду или засушливое время года. И формируйте кострище как можно дальше от строений. И обязательно обкопайте. Так огонь не сможет распространиться. Падпальваць жа сухую траву і расліннасць на корані увогуле забаронена. Гэта можа прывесці не толькі да магутных пажараў, але і да знішчэння цэлых экосистемаў. Травянистая экосистема уничтожается полностью. Самое главное, что выгорает гумус. А гумус – это как раз плодородие почвы, то, что обеспечивает плодородие. 1 сантиметр гумуса в условиях Беларуси образуется примерно за 100 лет. А мы его выжигаем сразу же за несколько минут. Акрамя таго, агнём вынішчаюцца усе мікраарганізмы – насякомыя, птушкі, звяры, якія жывуць ці знаходзяцца ў траве. Паводле Ганны Скрыган, знішчаецца і відавая разнастайнасць. Маўляў, хутка аднаўляецца толькі пустазелле. Чаму ж людзі з прыходам вясны адмыслова падпальваюць сухую траву? Считается, что тогда быстрее трава зазеленеет, и вот наши деды так делали, и значит это правильно, и мы тоже должны так делать. Как эколог я скажу, лучше не трогать. В конце апреля уже все прекрасно заколосится, при этом экосистема не пострадает. За падпальванне сухой расліннасці на корані прадугледжаная адміністрацыйная адказнасць і штраф у памеры ад 10 до 30 базавых велічынь. Аліна Скрабунова, Белсат.
З пачаткам веснавых працаў у палях у міліцэйскія зводкі вяртаюцца справы аб крадзяжы паліва. Сілавікі актыўна робяць рэйды па ўсёй краіне і ўжо адрапартавалі пра першыя сёлетнія выяўленні выкрадальнікаў. Так у Пінскім раёне кіроўца месяц зліваў дызель са службовага аўта. Гаворка пра 350 літраў паліва і дзяржаўныя страты на 900 рублёў. Яго наш калега з Літчыны скраў 210 літраў дызелю. У выніку прадпрыемства не далічылася 500 рублёў. Да міжнародных навінаў. Тэгеран пагражае Украіне. Старшыня камісіі па нацыянальнай бяспецы іранскага парламенту Эбрагім Азізі заявіў, што дзеянні Кіева, калі той падтрымлівае Ізраіль, нібыта робяць Украіну законнай цэллю для Ірану. А тым часам уначы нашу паўднёвую суседку масавана атакавала Расія, выкарыстаўшы пры гэтым больш за 400 дронаў, дзясяткі балістычных і крылатых ракетаў. Паводле кіеўскай вайсковай адміністрацыі ад абстрэлу загінулі прынамсі 4 асобы, 15 параненыя. Цэллю удараў перадусім былі аб'екты энергетычнай інфраструктуры. Як паведамляюць маніторынгавыя паблікі, пад удары трапілі Трыпільская цеплавая электрычная станцыя і падстанцыя ў Налівайкаўцы. Яна злучае сталіцу з Роўненскай АЭС. У Кіеве пасля атакі увялі аварыйнае адключэнне святла. Сёння ў цэнтры польскай сталіцы прайшоў трэнінг па рэдагаванню беларускай вікіпедыі, вольнай інтэрнэт-энцыклапедыі. Упершыню з 2015 года ў Варшаве аматары беларушчыны сабраліся разам, каб пісаць і дапрацоўваць энцыклапедычныя артыкулы па-беларуску. Наведала імпрэзу і наша журналістка Наста Печанькова. Я, як і некалькі дзесяткаў людзей у гэтай зале, спрабую ўнесці сваю першую праўку ў артыкул на беларускай вікіпедыі. Некалькі клікаў і тэкст змяняецца. Здаецца, дробязь, але нават невялікая праўка робіць вялікую справу ў развіцці беларускай мовы ў інтэрнэце. Сустрэча, прысвечаная рэдагаванню беларускай вікіпедыі, праходзіць у прасторнай зале публічнай бібліятэкі ў цэнтры Варшавы. Нягледзячы на закрыты характар трэнінгу, у ім удзельнічаюць больш за 20 чалавек. Я не маю ніякага досведу рэдагавання вікіпедыі, але мне проста заўсёды вельмі натхняла гэтая ініцыятыва. Вось тое, што людзі па ўсім свеце могуць рабіць нешта разам, ствараць нешта разам. Я рэдактую беларускую вікіпедыю, навукова-тэхнічныя артыкулы, як бы ствараю, ужо, напэўна, гадоў 3. Беларусаў, якія жывуць у Польшчы, каб ім растлумачыць, што нават калі яны не жывуць у Беларусі, яны ўсё ж так могуць зрабіць штосьці для сваёй краіны. Яны могуць быць актыўнымі, яны могуць дзейнічаць на карысць таго, каб свабодныя веды былі даступныя і таксама, каб захаваць беларускую мову. Тэмы для матэрыялу не абмяжоўваюць. Пісаць можна пра гісторыю, культуру, навуку ці сучасныя падзеі. Беларускіх вікіпедыяў 2. Адна афіцыйным правапісам, другая трошкевіцай. Пісаць можна ў любую. Асобны блок трэнінгу прысвечаны бяспецы. Пасля затрымання некаторых адміністратараў беларускай вікіпедыі рэдактары сталі асцярожней ставіцца да сваёй дзейнасці. Таму удзельнікам тлумачыць, як абараніць сваю асобу ў інтэрнэце і як пісаць ці рэдагаваць артыкулы ананімна. Раней падобныя сустрэчы ўжо арганізоўвалі ў розных гарадах Еўропы, і пасля іх колькасць аўтараў беларускамоўных артыкулаў павялічвалася. Арганізатары спадзяюцца, што і гэты трэнінг дапаможа прыцягнуць новых рэдактараў, і беларуская вікіпедыя будзе папаўняцца новымі матэрыяламі. Наста Печанькова, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь. У гарадзенскі зоапарк прыйшла вясна, бурыя мядзведзі прачнуліся пасля зімоўкі. Яны рэгулярна выходзяць з бярлогаў, каб пагрэцца на сонейку. А вось іхныя гімалайскія браты менш актыўныя. З 5 жывёлінаў пакуль абудзіліся толькі 2. Далей без каментара. На гэтым ставім кропку ў нашым суботнім выданні. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках. Развітаюся са спадарствам і запрашаю заўтра ў студыю Белсат роўна 20-й па менскім часе. Як заўжды, да сустрэчы.